1980 год. У Ісландыі выбіраюць першую ў свеце жанчыну-прэзідэнта. Сусветная арганізацыя аховы здароўя абвяшчае аб канчатковай ліквідацыі воспы. Чалавекам года, па версіі часопіса «Тайм», становіцца Рональд Рэйган. А ў сусветны пракат выходзіць рамантычная камедыя з юнай Сафі Марсо «Бум». У гэтым жа годзе ў савецкім Мінску адбывалася падзея, якая запомнілася датычным на ўсё жыццё. Мерапрыемства такога маштабу на той момант у Беларусі ніколі не было. У 1980 годзе ў Савецкім Саюзе праходзяць 22-е летнія алімпійскія гульні. Яны становяцца арэнай для праяўлення нацыянальнага гонару і дасягненняў. Аднак не толькі спартыўных. У кастрычніку 1974 года у Вене праходзіла сесія Міжнароднага алімпійскага камітэта. На ёй выбіралася месца правядзення алімпійскіх гульняў 80. Асноўных прэтэндэнтаў было два – Савецкі Саюз і Амерыка. У разгар халоднай вайны займець алімпіяду успрымалася як справа гонару. Амерыканская прэса ставіла пад сумненне магчымасць Масквы прыняць у сябе такое маштабнае спартыўнае спаборніцтва. Савецкая дэлегацыя пярэчыла. Вопыт правядзення падобных мерапрыемстваў Украіны ёсць і немалы, а неабходныя спартыўныя аб'екты будуць. Дайце толькі згоду. Проведение Олимпиады – это, прежде всего, вопрос престижа и вопрос международной политики, потому что улучшить или испортить имидж проведением Олимпиады очень даже можно. Савецкі Саюз немагчыма недаацэньваць. Гэта спрабавалі даказаць МАК у Вене. Выбітны спартыўны кіраўнік Сергей Павлаў, у будучым першы прэзідэнт Алімпійскага камітэта СССР, адыграў у той час ключавую ролю. Ён выступіў з прэзентацыяй. Згодна з ёй, да 80-го года краіна будзе мець найсучасныя спартыўныя аб'екты ў свеце. Быў прадстаўлены маштабны і аргументаваны план капітальнага будаўніцтва. Советский Союз способен провести Олимпиаду на самом высоком уровне. А Олимпиада — это ведь не только олимпийские соревнования. Олимпиада — это, между прочим, в последнюю очередь соревнования. Олимпиада — это соответствующий уровень экономики. Это соответствующий уровень развития общества. Это соответствующий уровень вообще подготовки всего, вообще готовности к Олимпиаде. И Советский Союз в 80-м году показал вообще свою конкурентоспособность в мировом сообществе. Міжнародны алімпійскі камітэт абвясціў галасаванне. За правядзенне алімпіяды ў Савецкім Саюзе 39 галасоў, супраць 20. Павлаў дакладвае ў Маскву пра перамогу. Цяпер настаў час, заяўленая раней у прэзентацыі, ажыццявіць і ў сціслы тэрмін арганізаваць самую буйную і значную спартыўную падзею ў свеце. Ці паспее краіна падрыхтавацца да алімпіяды, бо за кароткі час неабходна стварыць лагістычную інфраструктуру і ўзвесці вялікую колькасць спартыўных збудаванняў. Все институты проектные, все проектировали объекты Олимпиады и могли отодвинуть сроки каких-то других объектов. Но Олимпиада шла первым номером. Все, что связано с Олимпиадой, населенная улица была. Это не только в проектном деле, я думаю, что это везде было по стране. На алімпіядзе атлеты павінны былі змагацца за медалі ў 23 відах спорту. Такая насычаная праграма вымусіла арганізатараў пашырыць межы спаборніцтваў. Напрыклад, парусная рэгата павінна была прайсці ў маляўнічым Таліне, а папярэднія гульні і чвэрцьфіналы футбольнага турніру прыняць на сваіх стадыёнах Кіеў, Ленінград і Мінск. Для сталіцы Беларусі гэта стала асабліва важным. Як паказаў час, архітэктурныя новаўвядзенні, неабходныя для правядзення спаборніцтваў такога ўзроўню, назаўсёды змянілі аблічча горада. Олимпийский огонь не погас. Солнце стартует в небе, как первый раз. Рыхтавацца да алімпіяды Беларусь пачала задоўга да яе афіцыйнага адкрыцця. Для гэтага быў створаны рэспубліканскі камітэт «Алімпіяда-80». Менавіта ён сачыў за падрыхтоўкай і правядзеннем летніх гульняў.
Аказалася, што амаль адзіным месцам для футбольнага матча ў Мінску быў стадыён «Дынама», але нават ён не адпавядаў высокім міжнародным стандартам. Да моманту падрыхтоўкі да алімпійскіх гульняў стала відавочна. Стадыён патрабуе сур'ёзнай мадэрнізацыі. Міжнародная федэрацыя футбола чакала сучасных рашэнняў. Прэс-цэнтр з тэлефоннай сувяззю, лічбавае табло, асвятляльныя мачты. Акрамя таго, арэне патрэбны былі новыя ложы для ганаровых гасцей і прэсы. Усяго гэтага не было. Пакуль. За рэканструкцыю ўзяліся з энтузіязмам і імкненнем якасна і ў тэрмін здаць аб'ект. Савецкія архітэктары і інжынеры сутыкнуліся з задачай ператварыць стадыён «Дынама» ў сучаснае спартыўнае збудаванне. Яно павінна было змясціць больш за 40 000 гледачоў. Зацверджаны праект рэканструкцыі уключаў новыя трыбуны, палепшаныя ўмовы для спартсменаў і гледачоў. Было абсталявана памяшканне для допінг-кантролю, пакоі для прэсы, каментатарскія кабіны. Асаблівая ўвага ўдзялялася асвятленню і гукавому абсталяванню. Усё гэта дазволіла праводзіць мерапрыемствы самага высокага ўзроўню. Апалубка для будаўніцтва стадыёна была дастаўлена з Фінляндыі. Футбольнае табло і асвятляльныя мачты прывезлі з Венгрыі, але ўсе астатнія матэрыялы паступалі ад прадпрыемстваў Савецкага Саюза. Напрыклад, інтэр'еры прэс-цэнтра і іншых памяшканняў былі аформлены прадукцыяй шклозавода «Нёман», а чашу для запальвання алімпійскага агню даставілі з Масквы. Торжеством силы и ловкости, торжеством красоты и здоровья миллионов советских людей явилась 7-я спартакиада народов СССР. Многія ўспрымалі яе як генеральную рэпетыцыю адкрыцця асноўнай алімпіяды з запальваннем агню. Менавіта гэтая факельная чаша была пазней перавезена ў Мінск, а для Масквы зрабілі іншую вялікіх памераў. У Беларусі будаўнічыя работы да алімпіяды курыраваў асабіста Пётр Міронович Машэраў, першы сакратар ЦК Кампартыі Беларусіі. На стадыён «Дынама» ён часта прыходзіў без папярэджвання, стараўся не прыцягваць увагу і спакойна шпацыраваў па тэрыторыі і назіраў за рэканструкцыяй. Арку, якая сустракае заўзятараў з боку Ульянаўскай вуліцы, спачатку хацелі ўпрыгожыць беларускім арнаментам, але ў вядомага архітэктара і скульптара Валянціна Занковіча з'явілася іншая задумка. Ён вырашыў зрабіць скульптуру 3 бегуноў, якія пераскокваюць праз перашкоду. Ідэю падтрымалі. У выніку фігуры 3 спартсменаў, накіраваных да фінішу, на доўгія дзесяцігоддзі застылі над лесвіцай для ўваходу на стадыён. Асаблівым гонарам архітэктараў у рэканструкцыі стадыёна «Дынама» стала сучасная цэнтральная трыбуна. Яна ўмяшчала 7 000 гледачоў і была абсталявана казырком, які ствараў цень для ложы ганаровых гасцей. Дзякуючы гэтаму абнаўленню, агульная ўмяшчальнасць арэны павялічылася да 50 000 чалавек. Пазней менавіта гэты казырок стаў прадметам абмеркавання ў архітэктурных колах. Яго унікальнасць і функцыянальнасць былі высока ацэнены і рэгулярна ўзгадваліся ў спецыялізаваных часопісах Савецкага Саюза, як узор сучаснай архітэктуры. Падчас рэканструкцыі стадыёна «Дынама» не было спешкі. Усе працы выконваліся паступова. І вось прыйшоў час здаваць аб'ект. Хваляванне лунала ў паветры. Што будзе, калі стадыён палічаць недастаткова надзейным і сучасным? Каб праверыць устойлівасць і бяспеку трыбун, была арганізавана унікальная працэдура. Для яе на стадыён запрасілі 5 000 салдат. Яны сталі тэставай групай. Спачатку іх размясцілі на адным баку кансолі. З дапамогай датчыкаў спецыялісты сачылі за зменамі ў канструкцыі. Правяралася наяўнасць расколін і іншых дэфектаў. Пасля атрымання вынікаў салдат папрасілі перасесці на процілеглы бок трыбуны. Гэта дазволіла яшчэ раз пратэставаць канструкцыю на прадмет трываласці і выявіць патэнцыяльныя праблемы. Цікава тое, што ўвесь гэты час аўтары праекта па рэканструкцыі стадыёна знаходзіліся пад трыбунамі, у прамым сэнсе адказваючы галавой за якасць сваёй працы. Але ніхто не пацярпеў. Праверка прайшла паспяхова.
Афіцыйнае адкрыццё стадыёна «Дынама» пасля яго рэканструкцыі адбылося 3 чэрвеня, а ўжо 20 ліпеня тут прайшла цырымонія запальвання алімпійскага агню. Ганаровую місію даверылі выбітнаму беларускаму атлету, трохразоваму алімпійскаму чэмпіёну і шматразоваму чэмпіёну свету Александру Мядзведзю. Пасля гэты факел спартсмен па праву пакінуў сябе і захоўваў яго дома больш як 25 гадоў і толькі потым перадаў яго ў музей Нацыянальнага алімпійскага камітэта Беларусі. Падчас алімпійскіх гульняў на стадыёне «Дынама» прайшло 7 матчаў. У іх удзельнічалі каманды з Алжыра, Сірыі, Югаславіі, Фінляндыі, Іспаніі, Коста-Рыкі і Ірака. Білеты на гэтыя гульні размяркоўваліся сярод прадпрыемстваў. Кошт вар'іраваўся ад 90 копеек да 3 рублёў. Гэта рабіла наведванне матчаў даступным для большасці гледачоў. Стадыён «Дынама» стаў не толькі арэнай для спартыўных падзей, але і сімвалам адзінства і патрыятызму. У дні Алімпіяды ён быў цэнтрам прыцягнення для гледачоў з усяго свету. Сёння стадыён «Дынама» працягвае прымаць спартыўныя спаборніцтвы і канцэрты, захоўваючы ў сабе памяць пра тое гістарычнае лета 1980 года. Ён стаў неад'емнай часткай гарадской культуры і архітэктурнага ландшафту Мінска. Московская Олимпиада показала, что в целом те деньги, которые вкладываются, хотя советское правительство все-таки думало, нужно ли нам это или нет, могут отбиваться. В конечном итоге мы примерно столько же, сколько потратили, столько и заработали, плюс остались спортивные объекты, которые вот по сегодняшний день, некоторые из них, правда, уже модернизированные, остаются в строю. Да Алімпіяды ў Мінску рыхтавалі не толькі стадыён «Дынама». Спартыўнага комплексу «Стайкі» зрабілі алімпійскую вёску. Каб замежныя спартсмены маглі рыхтавацца і жыць падчас гульняў у камфортных умовах, базу давялося кардынальна мадэрнізаваць. На тэрыторыі комплексу абсталявалі новыя футбольныя палі, тэнісныя корты, пляцоўкі для баскетбола і волейбола. Да паслуг гасцей былі таксама пральня, перагаворны пункт, каб у любы момант у іх была магчымасць звязацца з блізкімі, абменны пункт і нават ювелірны кіёск. Я же прошел много Олимпиад и должен сказать, что это самая организованная Олимпиада, на которой думали, чтобы условия были для спортсменов. Нельзя было ударить в грязь лицом. Каждый хорошо знает, что когда он принимает гостей, на стол все ставится самое лучшее. Мы не могли опозориться перед иностранцами. Надо было продемонстрировать тот уровень жизни, к которому привыкли вообще люди, которые приезжают к нам в гости. Паводле прагнозах арганізатараў, Мінск рыхтаваўся сустрэць каля 11 тысяч гасцей з усяго свету. Адной з ключовых задач стала размяшчэнне ўсіх іншаземцаў. Для гэтага кожную гасцініцу ў горадзе палепшылі. Адрамантавалі спутнік, юбілейную, турыст. Вызвалілі студэнцкія інтэрнаты. У нумарах гасцініц паставілі сучасныя тэлефоны і новыя тэлевізары. Мінск рыхтаваўся паказаць сваё лепшае аблічча. І кожная дэталь мела значэнне. Барселона, Сеул. Мы умирали от жары. То есть о спортсменах на Олимпиаде никто не думает. Единственное, в Атланте мы жили с кондиционерами, но с Московской Олимпиадой сравнить никакую Олимпиаду нельзя. Спецыяльна да Алімпіяды пабудавалі гасцініцу «Планета» вышынёю ў 12 паверхаў. Яна была абсталявана ўсімі сучаснымі зручнасцямі, рэстаранамі, канферэнц-заламі і забаўляльнымі цэнтрамі. Питание было просто фантастическое. Качество продуктов, качество блюд, совершенно отличалось. Икра стояла ведрами. Черная, красная. Кока-кола, пепси-кола. Это же была мечта. Асаблівая ўвага ўдзялялася дызайну інтэр'ераў. У звычайных нумарах гасцініцы мэбля была з Латвіі, а вось люксавыя абсталёўвалі ўжо фінскай. Па словах супрацоўнікаў, мэбля была разьбяная, у старадаўнім стылі. Набіраць і навучаць персаналу новую гасцініцу «Планета» пачалі яшчэ ў 1978 годзе. Пакаёвак вучылі не толькі старанна прыбіраць нумары, але і усміхацца пры сустрэчы з гасцямі і ветліва адказваць ім на пытанні. Рабіць гэта трэба было на англійскай мове. Для гэтага новых работніц адпраўлялі на курсы замежных моў. Пасля іх заканчэння пакаёўкі атрымлівалі 10% надбаўку да зарплаты. Гасцініца «Планета» стала не толькі месцам пражывання замежных турыстаў, але і культурным цэнтрам.
Тут праводзіліся розныя мерапрыемствы, выставы і сустрэчы. Падчас алімпіяды гасцініца стала месцам зносін спартсменаў і журналістаў, абмяркоўвалі вынікі спаборніцтваў і дзяліліся ўражаннямі ад гульняў. Сёння планета працягвае функцыянаваць. Яна застаецца важнай часткай гасцінічнай інфраструктуры Мінска. Алімпійскія гульні ў Мінску ішлі ўсяго тыдзень, але свой след яны пакінулі назаўсёды. І гаворка ідзе не толькі пра архітэктурныя пабудовы. У 1980 годзе была пракладзена міжнародная магістраль М1. Людзі старэйшага пакалення называюць яе проста Алімпійка. Гэтая дарога павінна была звязаць Мінск з іншымі буйнымі гарадамі і аблегчыць транспартныя потокі падчас алімпійскіх гульняў. Яе будавалі з дзіўнай хуткасцю. Для гэтага выкарыстоўвалі цэментабетон, везлі яго з Расіі. І кожны дзень адгружалі тысячамі тонн. Уздоўж трасы праз кожны кіламетр былі ўсталяваны слупкі для сувязі з дыспетчарам. У адсутнасці ў той час мабільных сродкаў гэта было дзіўным, але карысным новаўвядзеннем для вадзіцеляў на выпадак аварыйных сітуацый. Намагаючыся ўразіць замежных гасцей, не забыліся абнавіць і чыгуначны шлях Брэст-Масква. Драўляныя будынкі па шляху руху замянілі на цэглавыя. Платформы атрымалі новае асфальтавае пакрыццё і зручныя лаўкі, каб зрабіць чаканне цягніка больш камфортным. Усе станцыі упрыгожвалі вазамі з кветкамі. Словам, шляхі, па якіх праязджаў цягнік, былі ў ідэальным стане. 1980 год стаў важным для многіх краін, але для Мінска ён быў асаблівым. Алімпійскія гульні назаўсёды змянілі аблічча горада. Когда люди увидели воочию и то, что возможно проведение Олимпиады у них в стране, то есть у нас, ну такой фурор, такой подъем вообще для людей, которые маломальски интересовались спортом, не говоря уже те, что занимались спортом. Это дало такой толчок. И сколько сооружений построили спортивных. Это серьезная инфраструктура спортивная, что осталось после Олимпиады. Олимпиада 80 вообще продемонстрировала всему миру способность Советского Союза организовывать спортивные соревнования на самом высоком уровне, обладание Советского Союза соответствующей инфраструктурой спортивной, силу советского спорта, советских спортсменов. И в этом смысле Олимпиада 80 стала во многом витриной советской системы, да, показателем ее успешности, эффективности. Поэтому, конечно, Олимпиада 80 навсегда войдет в историю нашего спорта. Архітэктура Мінска, створаная для Алімпіяды, пакінула яскравы след у гісторыі горада. Сёння гэтыя выбітныя збудаванні працягваюць жыць сваім жыццём. Яны нагадваюць нам пра той гістарычны момант, калі сталіца Беларусі адчыніла свае дзверы для свету. Мінск працягвае развівацца, але памяць аб Алімпіядзе 1980 году заўсёды застанецца ў гарадскім летапісе і сэрцах сведкаў гэтай грандыёзнай спартыўнай падзеі.